Ночная газета. Частка 13. Мотель. Аўтар Фернандо Іглесіас Мелендес. Я не магу нічога дадаць гэтым разам. Перапісваць дзённікі майго бацькі будзе досыць цяжка. Вось што ён напісаў. У нас быў план. Мы мелі перавагу прадбачання. Ва ўсялякім разе мы думалі, што гэта і ёсць перавага. Не ведаю, ці памятаеш ты гэта і ці мела гэта нейкі ўплыў на цябе. Дзеці такія дзіўныя ў гэтым плане. Ніколі не ведаеш, што застанецца ў іх у памяці. Якая частка таго, што ты скажаш або зробіш, прыліпне да іх на ўсё жыццё. Я магу толькі расказаць табе, што адбылося, і спадзяюся, што ты не памятаеш шмат чаго з гэтага. Першае, што мы зрабілі, раздзяліліся. У артыкуле было сказана, што нас усіх знайшлі дома, усіх разам. Твая маці настойвала на тым, каб быць паасобку. Я сказаў табе, што мы з табой паедзем у падарожжа, толькі мы, хлопцы. Ты выглядаў адначасова ўсхваляваным і напружаным. Ты адчуваў, што мы нервуемся. Ты бачыў, што твая маці была засмучаная. Мы з табой паехалі ў матэль у іншым горадзе. Я павінен быў выбраць месца выпадковым чынам, так, каб твая маці не ведала, куды мы паедзем, і ніколі не казаць ёй, дзе яно знаходзіцца. Гэта была яе ідэя. Я быў супраць. Я давяраў ёй. Верыў, што яна не зробіць таго, пра што пісалася ў артыкуле. Але з-за таго, што я давяраў ёй, я зрабіў так, як яна сказала. Твая маці збіралася паехаць у іншы матэль, у іншым горадзе. Яна сказала мне назву і месца, дзе будзе, і як доўга застанецца там. Гэта было зроблена для таго, каб я выбраў месца далей ад яе. Гэта была памылка. Мы селі ў мой пікап і ад'ехалі ад дому. Ты працягваў аглядацца, спрабаваў убачыць сваю маці, якая грузіла рэчы ў машыну. Я пастаянна супакойваў цябе, кажучы, што нічога страшнага не адбываецца, што мы не сварыліся, што твая маці паехала ў камандзіроўку. Але я бачыў, што ты не верыш мне. Ты быў цішэйшым, чым калі-небудзь раней. Ты не паказваў нічога за акном, не распавядаў пра відэагульні, у якія гулялі твае сябры. Ты проста сядзеў на сваім месцы і глядзеў наперад. Дзеці такія. Яны адчуваюць, калі нешта не так. У іх ёсць шостае пачуццё на бацькоўскую хлусню і прыгожа абгорнутую няпраўду. Ты быў такім жа, калі памёр твой дзядуля. Ты бачыў, што твая маці плакала, бачыў смутак за яе усмешкай. Я спрабаваў загладзіць віну, але ты ўсё разглядзеў. Мы паелі фастфуду. Я вадзіў цябе ў гульнявы зал, мы паглядзелі пару фільмаў. Але ўвесь гэты час ты заставаўся ціхім. Я амаль бачыў, як схаваныя шасцерні круцяцца ў цябе за вачыма. Ты разумеў, што адбываецца нешта глыбокае, але яно было як бы па-за тваім дасягам, схаванае за бацькоўскім аўтарытэтам і запэўненнямі, што ўсё ў парадку. Мы пасяліліся ў невялікім матэлі. Калі б усё пайшло паводле плану, мы з табой мусілі застацца там на тыдзень і 2 дні. Наш план грунтаваўся на тым, што гульня «Адгадай» стала рэальнасцю праз тыдзень пасля таго, як мы атрымалі артыкул пра яе. 2 дні былі дадатковай меры засцярогі. Пасля заканчэння гэтага часу мы мусілі сустрэцца ў доме тваёй бабулі і застацца там на дадатковы тыдзень. Мы выкарысталі ўсе адпускныя дні і лісткі непрацаздольнасці, якія ў нас былі. Мы не рызыкавалі. У першую ноч у матэлі я сядзеў каля дзвярэй і чакаў да поўначы. У нашы дзверы ніхто не стукаў. Што б гэта ні было, што дастаўляла газету, яно не пераследавала нас. Астатні тыдзень мы займаліся прыкладна тым жа. Паглядзелі ўсе фільмы ў кінатэатрах, некаторыя двойчы. Елі ў кожнай рэстарацыі горада. Гэта было падобна на падроблены адпачынак. Усё гэта было фальшывым. Усмешкі і подкуп у выглядзе марожанага і цацак. Гэта не спрацоўвала. Ты выглядаў такім жа засмучаным, як і я. Не паспеў я азірнуцца, як наступіў дзень перад тым, калі павінны былі адбыцца падзеі, пра якія гаварылася ў артыкуле. Я ледзь мог усядзець на месцы. Выпіў, мусіць, каля 10 кубкаў кавы. Свет здаваўся размытым вірам.
Людзі, месцы, рэчы былі нібыта напалову тут, і як па спіралі ўсё бліжэй і бліжэй падводзілі нас да гэтага лёсавызначальнага дня. Яны прыйшлі позняй ноччу. Ты спаў, канчаткова стаміўшыся пасля сытнага фастфуду і кафетэрыя. Я не спаў, пераключаў каналы тэлевізара, напалоханы магчымасцю ўбачыць Ён-Ньюс на экране. Я ўжо збіраўся зноў пераключыць канал, як здарылася гэта. 3 стукі выбухнулі за дзвярыма нашага пакою ў матэлі. Я падскочыў, бо гэтая нечаканасць, нібы выбухоўка, выклікала ланцуг некантралюемых падзей. Я кінуў на цябе хуткі погляд. Ты ўсё яшчэ ляжаў у ложку, павольна і спакойна дыхаючы, не ведаючы пра тое, што знайшло нас. Я падышоў да дзвярэй, наколькі магчыма ціха, адразу ўсведамляючы кожны раптоўны гук, які я выдаваў. Здавалася, што нават маё дыханне было занадта гучным. Сэрца білася, як гром, а кроў цякла па маіх венах, як равучая рака. Я зірнуў вочка. Я мог бачыць толькі пусты калідор. Вочка было пад нахілам такім чынам, што не дазваляла ўбачыць, што ляжыць на падлозе. І я адчыніў дзверы. Боже, дапамажы мне, я адчыніў дзверы. Я адчыніў дзверы і паглядзеў ўніз. На гэтым брудным дыванку перад нашымі дзвярамі нічога не было. Ніякай начной газеты. Чалавек увайшоў у адчыненыя дзверы. Мне спатрэбілася некалькі імгненняў, каб зразумець, адкуль ён узяўся. Але потым я зразумеў, што ён стаяў збоку ад дзвярэй, чакаючы, пакуль я іх адчыню. Я амаль усміхнуўся. Гэта выглядала як жар, які можна кінуць толькі ў стасунках паміж сябрамі. Але гэты чалавек не жартаваў. Аднаго погляду на яго твар хапіла, каб зразумець, што ён настроены сур'ёзна. Чалавек выглядаў жахліва. Ён быў бледны, увесь у поце і, здавалася, пакутваў. Час ад часу на яго твары з'яўлялася грымаса. Нібыта яму было балюча стаяць, але ўсё гэта не было такім страшэнным, як яго вочы. Яны былі халодныя, звыш сканцэнтраваныя, сфокусаваныя на мне. Менш чым за 1 секунду у маёй галаве пранесліся некалькі тлумачэнняў. Магчыма, ён жыў у суседнім нумары і яму патрэбна была дапамога. Магчыма, я пакінуў машыну з уключаным рухавіком. Магчыма, я забыў паставіць яе на ручны тормаз, і яна з'ехала праз паркоўку і ўрэзалася ў яго. Не, нічога з гэтага не мела сэнсу, бо я ведаў, хто гэта быў. Ён жыў на нашай вуліцы. Ён быў нашым суседам. Яго звалі Чак. «Што?» – пачаў я, але ён перапыніў мяне. «Забірай дзіця», – сказаў Чак. Было нешта ў ягоным голасе, што рабіла гэта не просьбай, а загадам. Амаль пагрозлівым загадам. Я апусціў вочы і зразумеў, чаму. У яго руцэ быў пісталет. Рэвальвер. Па тым, як ён трымаў зброю, быццам гэта было нешта жывое, што магло вырвацца, я зразумеў шмат чаго. Я бачыў дастаткова людзей, якія так трымалі зброю ў В'етнаме. Гэта быў схаваны страх. Страх трымаць зброю. Калі трэба было гэта рабіць, але ты не хочаш. У гэтым было таксама і тонкая нянавісць. Да сябе і да таго, супраць каго трымаеш пісталет. І гэтыя страх і нянавісць гаворылі толькі адно. Гэты чалавек выконваў загады, з якім ён не згаджаўся. «Добра», – сказаў я, падняўшы рукі. Я хацеў, каб ён зразумеў, што я не пагроза, што ў мяне няма зброі, што я не буду цягнуць руку ў куртку ці ў кішэнь. Апошняе, чаго мне хацелася, гэта каб гэты мерзотнік застрэліў мяне ў тваёй прысутнасці. Я зрабіў крок назад, і дзверы пачалі зачыняцца. Я затаіў дыханне, спадзяючыся, што яны зачыняцца перш, чым Чак паспее іх утрымаць. Але ён высунуў нагу і спыніў дзверы, адкрыўшы і утрымаўшы іх адчыненымі. Чорт, я зрабіў крок у твой бок і спыніўся. Я не збіраўся рабіць то, што ён хацеў. Лепш я памру, чым падвергну цябе небяспецы. І таму я зрабіў адзінае, што мог прыдумаць. Я выклікаў яго на блеф. Я замёр, усё яшчэ з паднятымі рукамі. «Што ты робіш?» – спытаў Чак, увайшоўшы ў пакой. «Забірай дзіця». Я не адказаў. Чак зрабіў яшчэ адзін крок.
Ты думаеш, што я цябе не застрэлю, так? Спытаў ён, зрабіўшы яшчэ адзін крок. Ты памыляешься. Я амаль адчуваў пісталет за спіну. Адкажы мне, сказаў Чак. Ты думаеш, я жартую? Смяешся з мяне? Ты заўсёды быў такі важны? Ты твоя занадта разумная паскудная жонка. Ты не ведаеш, праз што мы прайшлі. Ствол рэвальвера сутыкнуўся з маёй спіной. Гэтага было дастаткова. Я павярнуўся, схапіў Чака за запясце і прымусіў яго апусціць руку. Цяпер пісталет быў накіраваны ў падлогу. Ён пачаў супраціўляцца, напружвацца, спрабуючы накіраваць зброю ўверх. Проста спыніся, выціснуў я скрозь сціснутыя зубы. Табе не трэба гэтага рабіць. Я павінен, сказаў Чак. Ён быў у горшай форме і меншы за мяне. Я пачаў рухацца, хоць і з цяжкасцю, да ўваходных дзвярэй, утрымліваючы яго за руку і цягнучы за сабой. З апошнім рыўком я выштурхнуў Чака за дзверы матэля і прыціснуў яго да металічнай агароджы, якая аддзяляла калідор другога паверха ад паркоўкі ўнізе. Калі ласка, прастагнаў Чак, ты павінен зрабіць так, як я скажу. Можа, ўсё вернецца назад, як было. Я ігнараваў яго. Я схапіў ягонае запясце, пацягнуў уверх і за ўсяе сілы ударыў яго руку аб металічную агароджу. Ствол пісталета звонка стукнуўся аб метал. Яго рука моцна сціскала пісталет. Скура амаль злілася з ручкай ад напружання. Табе патрэбна дапамога? Пачуўся жаночы голас. Мяккі, ветлівы. Гэта цалкам застала мяне знянацку. Да гэтага я чуў толькі стогны Чака і грукат сэрца ў вушах. «Выклікай паліцыю», прамармытаў я, напружана сціскаючы зубы. Удар рукі Чака аб агароджу, магчыма, прымусіў бы яго адпусціць пісталет, але гэта было таксама небяспечна. У такім выпадку ён мог стрэліць, выпадкова махаючы рукой. Мне трэба было зафіксаваць яго руку і ударыць па запясці чымсьці цяжкім. Боль разнеслася па ўсёй маёй патыліцы, як цяжар. Свет закруціўся, яго краі пачалі размывацца і цямнець. Мае рукі больш не падпарадкоўваліся камандам, ногі сталі як жале. Не паспеў я зразумець, як апынуўся на падлозе, углядаючыся ў брудную столь матэля. Нада мной стаяла жанчына. Яна усміхалася. Я памятаю, як падумаў, што гэта дзіўна. Я б на яе месцы не усміхаўся, бо у яе не было носа. На яго месцы была адкрытая рана, з якой у рот цекла чырвоная вадкасць. Не ведаю як, але я таксама пазнаў і яе. Гэта была жонка Чака. Калі вам адгукаецца тое, што мы робім, і вы хочаце бачыць больш такога кантэнту, калі ласка, падтрымайце нас. Гэта можна зрабіць праз платную падпіску на Patreon ці разавым данатам на Buy Me a Coffee. Спасылкі будуць у апісанні. Подписывайтесь, ставьте подобайки, покидайте свои комментарии.